Пытанні змены Канстытуцыі Рэспублікі Беларусь у мінулы аўторак сталі ключавымі на пасяджэнні Савета раённага аб'яднання прафсаюзаў. Усе падрабязнасці ў Анастасіі Печаньковай. Галоўнае пытанне, якое закранули на сходе, унясенне поправок у Конституции Республики Беларусь. Мы лидеры профсоюзных организаций, и мы будем вносить предложения, касающиеся только профсоюзов, то есть о защите интересов наших работников, всех членов профсоюза. Так, сярод прапанаваных поправок и дополнений были удосконаление мясцовага кіравання и самакіравання, паляпшэнне обороны правоў и интересов членов профсоюзной организации, магчымасці накіроўваць асабістыя калектыўныя звароты у дзяржорганы и гэтак далей. Усе прапановы были приняты одноголосно и будут накіраваны у Магілёўскае абласное аб'яднанне профсоюзаў. Таксама с пытаннем, звязаным с бягучай ситуацией в Украине, выступила старшыня раённага аб'яднання профсоюзаў Светлана Сергеенко. Вы сами видите, что в стране проходят всякие провокации, чтобы вот этих не было провокаций, чтобы люди находились на своих местах рабочих, чтобы работали, чтобы предприятия не останавливались, ни в коем случае, чтобы никого не увольняли с работы. Поэтому надо проводить огромную разъяснительную работу. Акрамя таго, на пасяджэнні ўсім прысутным быў паказаны фільм пра дасягненні Федэрацыі прафсаюзаў Беларусі за першае паўгоддзе 2020 года.